Распачынаю новы цыкл перадачаў, прысвечаных наваградскім скарбам. У гэтым цыкле перадачаў вы пачуеце пра тое, якія скарбы былі знойдзены ў Наваградку і што скрываюць у сабе сутарэнні наваградскіх дамоў. Скарб, пра які сёння пойдзе размова, знойдзены ў доме па адрасе плошча Леніна нумар 4. Падчас рамонтных работ у адной з ніш былі знойдзены бутэлькі, у асноўным з-пад парфума і лекаў. Дом пабудаваны ў 1820 годзе у фахверкавым стылі. Паміж палавіцамі першага паверха быў засыпаны пясок. На першым паверсе дома размяшчалася галантарыйная лаўка, якая належала Самуілу Камінскаму. Мансардная частка дома была жылой. Далей непасрэдна скарб ляжаў. Глядзі. Буду думаць. Скарб складаецца з некалькі дзесяткаў бутэлечак рознага памеру, рознага прызначэння, розных формаў, нават рознага колеру. Некаторыя з іх падпісаныя Парфумерія Патрія. Магістр Клаве. Варшава. На некаторых стаяць штампы на донышке. Некаторыя з бутэлечак закаркаваныя, ад іншых яшчэ ідзе пах парфума. Для кагосьці гэтыя рэчы проста смецце, а для кагосьці сапраўдны скарб, які перагортвае яшчэ адну старонку з гісторыі Наваградка. У нас не так шмат рэчаў захавалася з перадваенных часоў, асабліва посуду, і тым больш шклянак ад парфума, якім карысталіся паненкі і паны ў міжваенным Наваградку. Паглядзець на знойдзены скарб вы можаце ў лаўцы Наваградскія сувеніры, што знаходзіцца каля Белгостраху па адрасе горад Наваградак, вуліца Малы замак, 4. Падпісвайцеся на мой канал, стаўце падабайку. З вами быў экскурсавод па Наваградку і ваколіцам Казак Сергей.